погоджуєтеся, ви пам'ятаєте, мене турбували теми соціального кшталту. Але, спробуючи розібратися в таких темах, я, звичайно, йду ніким непротоптаним, невідомим шляхом і спробую через ніякі символічні образи відказати, перш за все, для себе на питання, що таке на основа творчая, етичне і філософське питання. Кшталту, що таке добро, що таке зло, для кого нечто з'являється, для одного чоловіка нечто з'являється добром, а нечто з'являється злом, і чому ось це менавіто так. А зовсім для інших людей, для іншого громадства, ті ж самі категорії вже відворотну ніяку інформаційну етичну нагрузку несуть. Ну, ось, напевно, так. Сюжети я шукаю. Ось серед нас, серед людей, серед білорусів, да і вже сучасний світ, він поєдновується. Поэтому, коли я шукаю ніяку тему, тут обов'язково вона ніде вже там, у світі, себе реалізувала і ніде вже лунає у головах людей. Погаснуть все зорки на небосхиле рок-н-ролла. Не будут чутными кроки, ведь часу вспынется кола. Ты не чуши ничего, идешь палить свои верши, но просто есть только дорога. Ты не опошний и не перший, кто выбирает этот лёс? Обол свести, обол загинуть, он не почует тут никто сигнала сон. Светлых, что у меня написано, что-нибудь почитаю. С вашего дозволения. Добрый вернулся. Я народился у Вёсты Калынковича. На сегодня я на знову кажу
вспомнил мою малу родину, вёску. У той вёски колисти была церква, пригожая. Призначение мастака. Безумовно. Безумовно. Призначение мастака у грамадстве есть и вельми важкое. Мастак, як элемент культуры, можно так сказать. И он собой, як этим элементом, культуру переменяя, трансформуя ее, переиначивая. И вот от его, менавито залежить, у який бок далей культурницкая асяроддзе, культурніцкае рэчышча будзе класціся. Бо, ну, калі так ужо глабальна сказаць, культура — гэта ж па сутнасці ўсе агульны скарб, усе агульны здабытак, гэта па сутнасці ўсё, што створана чалавекам. І вось мастак як творца перш за ўсё ідэй, па адным шэрагу з пісьменнікамі, з тымі ж самымі музыкамі, з акторамі, як творца ідэй, ён культуру трансфармуе, перамяняе і тым самым вызначае развіццё чалавецтва, як гэта не пафасна будзе сказаць, на будучыню. Тут працы рознага кшталту, розных накірункаў, і перш за ўсё гэта спроба для мяне, для самога разабрацца у сваіх нейкіх пачуццях, у сваім накіраванні, куды мне рухацца, і ўжо потым, напэўна, будзе чапляцца вось гэты культурніцкі асяроддзе, як я сказаў, і ўжо з гэтага будзе нешта выбудоўвацца, бо ўсё пачынаецца з дробязі, з аднаго маленечкага руху, за які ўжо чапляецца больш і больш і больш, і нарастае, і адбываецца нейкая глабальная змена. І наогул творчасць такая нейкая змрочная заўжды была. Я, канечне, з гэтым не змагаюся, але і тэмы мені такія турбуюць, нейкія змрочныя. Хаця я не скажу, што геаметрія – гэта змрочная тэма. Не, просто тэма фармальная. І мне вось гэты фармалізм, ну, чамусьці так вось склалася, так нарадзіўся я, так вось выхаваны, ці што. Мне так мяркуецца, што гэта тэма вось вырашаецца менавіта праз такія вобразы, крышачку тёмныя, крышачку не вельмі становчыя, но... Ну, графіка вось такая менавіта, яна мне заўсёды цікавіла. Я згадваю заўсёды нейкія кнігі, дзе была менавіта такога графіка кшталту, і яна прымушае думаць, глядзець унутр карціны, шукаць нейкія там змест, штось такое. І кожны, напэўна, бачыць сваё ў кожнай карціне. Вось гэта мне цікава, гэтая выстава і творчасць Боклага, што яна, графіка — гэта незвычайна яго даволі і прымушае думаць.